Пытанне парадку дня чарговага пасяджэння абласнога выканаўчага камітэта адно, але праблем у яго кантэксце, патрабуючых своечасовага вырашэння, даволі многа. Гэта тэрміны будаўніцтва і ўводу жылля, стварэнне камфортных умоў навакольнага асяроддзя, забеспячэнне эфектыўнай работы прадпрыемстваў будаўнічай галіны, захаванне кадравага патэнцыялу і іншыя. Кіраўнік абласной выканаўчай улады Анатолій Ліс адзначыў, што многія пытанні былі разгледжаны на спецыяльнай нарадзе, якая прайшла ў бягучым годзе ў Бярозе. Кіраўнікам прадпрыемстваў будаўнічай галіны былі даны конкретные доручения. Сегодня нам необходимо дать оценку реализации всех мероприятий в комплексе. Прошлые и текущие годы являются для строителей относительно успешные в нашей области. Но это не означает, что в отрасли не имеется проблем и нерешенных вопросов. Некоторыми регионами не обеспечен рост объемов строительно-монтажных работ, выполнение полугодового задания по общему вводу жилья, по строительству жилья для многодетных семей. Што да шматдзетных сем'ях, то іх колькасць у вобласці на сёння самая большая ў рэспубліцы – 7390. Але час і чарга на атрыманне імі ільготных кватэр па розных прычынах расцягваецца на даволі доўгія тэрміны. Ёсць пэўныя праблемы з тэрмінам вводу ў дзеянне індывідуальнага жылля. Гэты паказчык таксама павінен быць лепшым, адзначыў кіраўнік абласной выканаўчай улады. Са слоў старшыні камітэта па архітэктуры і будаўніцтве брэсцкага аблвыканкама Сергея Лабадзінскага, усе гэтыя праблемы вядомы, і над іх вырашэннем вядзецца работа. Основной прогнозный показатель темп роста строительно-монтажных работ составил 102,3%. За 7 месяцев он составляет 102,4%. Рост объема СМР обеспечен в основном за счет строительства жилья и выполнения работ на объектах, финансируемых в рамках госпрограмм и тысячелетия в объеме 62%, а также росту инвестиций в сельскохозяйственных и транспортных отраслях. Рост объема СМР обеспечивается второй год подряд. Комитетом продолжается работа с ежемесячным доведением откорректированных заданий горосполкомом по объемам и темпам роста СМР. Не обеспечен положительный темп роста СМР в городе Пинске, Брестском, Ганцевском, Жабинковском, Ивацевском, Каменецком, Пинском и Столинских районах. Кіраўнік абласной выканаўчай улады запатрабаваў, каб усе праблемныя пытанні былі ўзяты пад кантроль і знойдзены шляхі іх вырашэння. Яшчэ адно пытанне, якое закраналася падчас пасяджэння, гэта загрузка будаўнічай галіны. Азначалася, што аб'ёмы будаўнічых работ былі забяспечаны на аб'ектах, прымеркаваных да тысячагоддзя Брэста, дзе працавалі не толькі арганізацыі абласнога цэнтра. Цяпер усё пабудавана і стаіць задача падумаць аб далейшай загрузцы. Адзін з варыянтаў – экспарт будаўнічых паслуг. Былі закрануты праблемы стратных прадпрыемстваў і даны даручэнні аб выпраўленні стану спраў. Юрый Пешур, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».